Сёлета тут традыцыйна плануюць за лета здаравіць 944 дзіцяці. Усе пуцёўкі ўжо раскуплены, аднак за неспрыяльнай эпідсітуацыі колькасць адпачываючых можа ўсё ж зменшыцца. Зараз «Арлянё» гатова на 90% для прыняцця дзяцей. На одном из корпусов у нас полностью вот заменена кровля. Внутренние работы в корпусах – это косметические ремонты. Для детей младшего возраста мы отремонтировали корпус номер один. Это у нас полностью заменены санузлы, отремонтированы игровые комнаты. Больш маштабны пераварот зараз церпіць актавая зала. Тут замянілі вентыляцыйную сістэму, шпаклююць сцены, закупілі новыя лаўкі. Нямала набыта і новага кухоннага абсталявання. Мадэрнізаваны халадзільныя камеры, таксама абнаўляецца сістэма відэаназірання. Хочется отметить, что большинство этих мероприятий не было бы возможно без постоянной поддержки наших партнеров, друзей. Это, безусловно, все предприятия Брестского городского ЖКХ. Это большой вклад в лагерь вносит собственник лагеря, это Брестское котельное хозяйство. Летась, дзякуючы падтрымцы абласнога выканаўчага камітэта, тут усталявалі новую спартыўную пляцоўку. Яна ўжо ў чаканні дзіцячых гульняў. Усяго сёлета ў лагерах Брэсцкай вобласці плануюць аздаравіць каля 65 тысяч дзяцей. В летний период мы планируем открыть 21 загородный оздоровительный лагерь, как это было и прошлые годы. Ежегодно у нас функционировало более чем на 40 базах арендованных также загородные оздоровительные лагеря. Мы очень надеемся, что и в этом году мы их сможем открыть. Также планируем открыть пришкольные оздоровительные лагеря дневного пребывания. Но сколько их будет на сегодняшний день, мы точную цифру не знаем. Их, конечно, будет меньше, чем в прошлые годы. Летась у Брэсцкай вобласці дзейнічала каля 700 аздараўленчых прышкольных лагераў. Дата, калі пачнуць працаваць летнікі, канчаткова не вызначана. У планах адкрыць іх з сярэдзіны чэрвеня. Ганна Быкевіч, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».